Прывітанне, гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Сёння зробім падборку таго, як беларусаў зазываюць прыйсці на так званыя выбары. Паехалі. Прапаганда спрабуе нам давесці. Беларусы вельмі цікавяцца электаральнай кампаніяй і не могуць праігнорыць такую важную падзею ў сваім жыцці. Таму на выбары яны не бягуць, а коцяцца. Я иду на выборы. Ты со мной? У Магілёве народную зацікаўленасць да выбараў нам прадэманстравалі салдаты тэрміновай службы. Ну ведаеце гэтых салдат, якія дакладна не выконваюць загад и 100% пришли сюды по своим жаданні. Помни свой гражданский долг, пришли на участок для голосования номер 120 в Могилеве военнослужащие войсковой части 6713 внутренних войск во второй день досрочного голосования. Калі прыклад падняволеных вас не пераканаў, то мусіць заахвоціць культурная программа. 26 января с концертом здесь выступит коллектив художественной самодеятельности предприятия «Могилевский мясокомбинат». Усё яшчэ не пераканаўча? Тады трымайце козыр, стары правераны буфет. А также будет организована выездная торговля. А ў Гомелі своя перадвыбарчая атмосфера. Присоединяйтесь все! Давайте, я вам буду аплодировать. Нет, Я подоплёвываю. Это же хорошо. Это же хорошо, это замечательно. Это хорошо, это замечательно, калі да агітацыйнага пікета за Олега Гайдукевіча далучыўся хоць нехта. Жанчына на падпітку вырашыла патанчыць з агітатарам. Ну што тут такога, скажаце вы? Аднак гэты ролик чальцы ліберальна-дэмакратычнай партыі Беларусі самі скінулі ў свае соцсеткі. Ну хоць не дикпік свайго лідара. І на гэтым дзякуй. Максимка, мы идём. белорусы, мы! Присоединяйтесь, белорусы! Іншых беларусаў на гэтым відэа у нас для вас няма. Ну і якія выбары без настаўнікаў? У Пятрэвічах супрацоўнікі мясцовай школы вырашылі расшыфраваць значэнне колераў дзяржаўнага сцяга. Красный и зеленый цвет – символ мира и побед. Стаўленне да гэтага перформанса лепш за ўсё прадэманстравала адна з яго удзельніц. И побед. Чырвоны і зялёны – сімвалы міру і перамогі. Здаецца, у прыхільнікаў Лукашэнкі раней была іншая версія. Красное – это сила, это энергия, а зеленое – это цвет доллара. Вы же любите доллар, правда? А напрыканцы дамовам адпачыць ад так званых выбараў і Лукашэнкі. Грыша Заронак даў інтэрв'ю Ксеніі Сабчак. Тупые либеральные бредни. Пераказваць амаль 2 гадзіны размовы з галоўным прапагандыстам Беларусі мы не будзем. Скажам толькі, што ў расійскай светскай ільвіцы атрымалася патроліць Азаронка. Последний вопрос. Вы были когда-нибудь за границей? Ну, был на Донбассе, был в России. Был, вот вы сейчас просто про Европу говорим. Европа? За границей Беларуси, России. Да, Пастернака не читал, но осуждаю. В Европе никогда не был и не собираюсь, и будь она проклята. Што тут дадаць? Хіба што? Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.